Данюшава – гэта вёска Смаргонскага раёна Гродзенскай вобласці Беларусі. Асноўнай славутасцю і выбітнасцю вёскі Данюшава з'яўляецца касцёл Святой Тройцы, які быў пабудаваны тут з дрэва ў 1809 годзе. На мяжы 19 і 20 стагоддзяў тэрыторыя вакол касцёла ў вёсцы Данюшава была акружана каменнай агароджай. Цэнтральны ўваход быў упрыгожаны цаглянай брамай. У 1906 годзе каля касцёла ў вёсцы Данюшава з'явілася званіца. Ніжні ярус гэтай званіцы, які быў выкананы з натуральнага камення, захаваўся да нашых дзён. Верхні, драўляны ярус, страчаны. Падчас Першай сусветнай вайны будынак храма ў вёсцы Данюшава быў пераабсталяваны пад ваенны нямецкі шпіталь. Менавіта тады перад храмам у вёсцы Данюшава з'явіўся помнік загінуўшым нямецкім салдатам і афіцэрам. Гэты помнік захаваўся да нашых дзён. Аднак у наш час ён упрыгожаны фігурай Святой Марыі Маці Божай і выконвае ролю невялікай каплічкі. У 1960-х гадах касцёл у вёсцы Данюшава быў зачынены савецкімі ўладамі. У 1980-х гадах храм аднавіў сваё функцыянаванне. Касцёл у вёсцы Данюшава прыгожа размешчаны на невялікім пагорку. Менш чым у 100 метрах ад храма маляўніча працякае рака Вілія. Касцёл Святой Тройцы ў вёсцы Данюшава на дадзены момант цалкам і вельмі добра адрэстаўраваны. Гэты храм з'яўляецца архітэктурным помнікам драўлянага дойлідства пачатку 19 стагоддзя, гісторыка-культурнай каштоўнасцю, цікавай славутасцю і выбітнасцю Беларусі. У вёсцы Данюшава раней таксама размяшчаўся сядзібны комплекс. На дадзены момант ад яго захаваліся толькі руіны адзінай брамы. У астатнім сядзіба цалкам страчаная.